Прывітанне, даражэнькія! З вами Марина Козлоўская, выкладчыца літаратуры. І Дар'я Белькевіч, паэтка і арт-менеджерка. Сёння мы записываем апошні выпуск нашага праекта. Ён быў бы няпоўным без Владимира Караткевича. І будзем абмяркоўваць 3 творы Караткевіча: «Дзікае паляванне караля Стаха», «Ладдзя роспачы» і «Каласы па серпом тваім». Менавіта. Я ўвогуле са школы памятаю больш і лепш вершы Караткевіча. Там вот это «Дзе мой край», там «Дзе вечную песню пее Белавежа». А проза неяк быццам бы ці я забыла, ці я хварэла, калі праходзілі Караткевіча, але яно неяк вельмі кепска запомнілась, таму я ўсё, што чытала, я чытала быццам бы першы раз. Вось, не хейціце мяне ў каментах, калі ласка. Увогуле, гэта апошні выпуск падкасту, і все 11 выпускаў, акрамя, напэўна, Танка і Богдановича, мы разглядалі сялянскі міф у літаратуры, і ў гэтым 12-м выпуску мы размаўляем пра Караткевіча, які гэты міф перайначыў, пераўтварыў на нейкі свой лад. Можа быць, ты, Марына, раскажаш, на які? Караткевич абсолютно унікальная асоба для беларускай літаратуры. Мне здаецца, што для аўдыторыі ўнутры Беларусі Караткевич гэта пісьменнік нумар 1 па ўзроўні сваёй уплывовасці, і на гэтую уплывовасць і на тое, наколькі ён паўплываў на станаўленне беларускай дзяржаўнасці, на тое, што Беларусь зрабілася незалежнай краінай, што вырасла пакаленне тутэйшых, для якіх Караткевич быў культавым пісьменнікам. Вось на ўсе гэтыя штукі надзвычай паўплывала яго пісьменніцкая праграма. І акурат тое, што ён быў чалавекам не сваёй эпохі. Мне здаецца, што Караткевичу трэба было нарадзіцца трошкі раней, можа быць, ці пазней, но ён неяк у гэтую эпоху абсалютна не ўпісваўся, бо ён чалавек эпохі адраджэння. Ён тытан адраджэння у беларускай літаратуры, чалавек вельмі рознага таленту, пра якога мы мала ведаем, бо пасля яго смерці быў надрукаваны 8-томнік, а зараз выходзіць 25-томнік. Да? Ну, нават нашых матэматычных здольнасцяў хопіць на тое, каб розніцу гэтую ацаніць, і пры гэтым гэта не поўны збор твораў. І мы вельмі мала сабе яго спадчыну уяўляем, але пры гэтым ён паэт. Вот тебе зачапіла паэзія. У мяне трошкі іншая гісторыя, бо першы ўзнікненне Караткевіча ў маім жыцці, першы тэкст, які я памятаю, гэта «Дзікая ахота караля Стаха». Мама мне з завадской бібліятэкі прынесла гэты тэкст, класе, можа быць, у 7-м, перакладзе на рускую мову. Я чытала Караткевіча упершыню ў жыцці па-руску, там, дзе была голубая женщина этих болотных елей. Вот з гэтага пачаўся Караткевич. То бок паэт, празаік, драматург, сцэнарыст, эсеіст і гэтак далей. То бок ён для стагоддзя такой прафілізацыі надзвычай шырокі, надзвычай глыбокі. І ён нават, калі пачытаць пра яго ўспаміны, здзіўляў сваіх сяброў, знаёмых энцыклапедычнасцю ведаў, бо ён быў такім чалавекам асветніцтва і чалавекам адраджэння адначасова, з фенаменальнай памяццю. Чалавека, які сабе ўяўляў гісторыю, калі гісторыі не было. І для якога гэты праект вяртання гістарычнага, у якога гэта атрымалася зрабіць, напэўна. Мы вот увесь час цягам нашага падкаста размаўлялі пра тое, што сялянская нацыя – гэта нацыя агістарычная, што няма карэння, і мы ўвесь час шукалі гэтае карэнне то з Гарэцкім, то з Чорным, то з Мележам. Больш ці менш знайсці карэнне удалося Караткевічу, бо ў яго была гэтая задума з аднаго боку стварэння там
колькі ён лічыў 80 тамоў гістарычнай літаратуры. Чым ён у гэтай задуме кіраваўся? Ёсць вот у мяне фрагментик яго дзённіка. Гэта дзённік часоў напісання каласоў пад сярпом тваім, што ён з гэтай нагоды піша. Мне заўсёды краяла сэрца нейкая недарэчная прамежкавасць нашага народа. Народ міжумак, сказалі расіяне. Заўсёды ён за кагосьці амаль ніколі не бывае сам за сябе. 14 год, як я гэта зразумеў, і ўсё гэта стала для мяне адной вечнай крыніцай пакут. І яшчэ трохі шчасця, падфарбаванага горкім гонарам. Таму што мне нічога і нікога не трэба, акрамя гэтых людзей, якім я не патрэбен і якім не патрэбна іх імя. І таму я бяднейшы за апошняга жабрака і, адпаведна, самы багаты, бо я магу дазволіць сабе раскошу любіць іх. І гэта праект змагання з гэтым міжумствам. Стварэнне гісторыі у часы, калі гісторыя пачыналася з 1917 года да гэтага, добра спрычыніўся беларускі сялянскі міф. Так слухай, атрымліваецца, што ў Белліце да Караткевіча асабліва ніхто не пісаў такім жанры гістарычнай літаратуры, а менавіта гістарычнага дэтэктыву, нават з крыху прымесю містыкі. Ніхто. Але калі спрабавалі ствараць нейкія нацыятворчыя тэксты, то так ці інакш гэта была літаратура нібыта романтычная, і яна ішла вось у гэтую прастору містыкі і міфу. Дастаткова прыгадаць «Шляхціца завальню» альбо «Лабірынты Ластоўскага». Гэта заўсёды выхад некуды у ірацыянальнае. І ў дзікім паляванні ён да гэтага ідзе. Але асноўная мэта – гэта стварэнне такога высокага нацыянальнага міфа і стварэнне героя, з якім было б клёва сябе атаясаміць. З якім ты можаш сябе атаясаміць, бо атаясамлівацца, не знаю, з Васілём Дзятлікам не вельмі хочацца. Давай перайдзем менавіта да дзікага палявання. Вось там пачынаецца твор з апісання, не пачынаецца, але ў пачатку роду, што вось ёсць род Яноўскіх, там вісяць гэтыя карціны. Чаму Караткевіч вырашыў вось так звярнуцца да, можна сказаць, радавога пракляцця, толькі каб напусціць містыкі, альбо штосьці ён меў іншае яшчэ пад гэтым? Дзікае паляванне ўвогуле гэта такі першы тэкст, дзе вось гэтая канцэпцыя Караткевіча, яна выспявае, яна пачынае складвацца. Як ён сваім калегам казаў, я думаю, што ён мусіў іх выбежваць страшным чынам абсалютна. Ён ім казаў, што трэба пісаць, трэба так, каб вашы кнігі з бібліятэк кралі, мае крадуць. І вось гэтая гісторыя пра мае крадуць, яна пачынаецца з дзікага палявання, якое яму, безумоўна, прынесла поспех. Але гэта тэкст напісаны, першы яго варыянт быў напісаны, калі Караткевічу было 20. І ён юнак, які да гэтага падлюбліваў пісаць розныя такія займальныя тэксты. І там, калі ён яшчэ вучыўся ў школе, у яго былі там розныя дэтэктыўныя аповесці, там типа «Загадка Неферчіці» і все такое. То бок ён палюбліваў такую гісторыю. А тут мне здаецца, што адбываецца гэты пошук формы. То бок у цябе ёсць чытачы, якія не зусім хочуць чытаць беларускую літаратуру. І трэба прыдумаць форму, каб яны не маглі адарвацца ад кніжкі. Я ведаю, допустим, моя настаўніца беларускай літаратуры распавядала, што «Каласы», вот это вот, да, 1000 сторонок, яна прачытала за одну ноч, бо мама принесла, ёй далі на одну ноч это все просто. І гэта было фенаменальна, да? І з аднаго боку гэта как бы у якую форму завярнуць важны змест. І «Каласы» нам паказвае, «Дзікае паляванне» нам паказвае гэтую форму. Ён бярэ, я ўпэўненая, што гэта першы постмадэрнісцкі тэкст у беларускай літаратуры. Ён бярэ займальную форму дэтэктыва.
І гэта тое, што ў яго возьме пакалення тутэйшых, якое будзе спрабаваць ствараць дэтэктывы, ствараць масавую літаратуру, у тым ліку гістарычныя дэтэктывы, бо ён заклаў гэтую традыцыю гістарычную адзіны, у каго гэта атрымалася. Форму дэтэктыва, там ёсць паскалачкі раскіданыя па ўсім тэксце, і можна там убачыць і сабаку Баскервіляў, і гатычны раман, бо ён там ён жа у дзікім паляванні ўвесь час гаворыць чытачом. Типа, ну, слухай, чытач, я б ніколі ў жыцці не паверыў, што там адбываецца нешта, ну, я бачу это на ўласныя вочы. Я, направду, не аматар раманаў у духу Ан Рэдкліф, то бок жанчына, якая стварыла гатычны раман, заснавальніца гатычнага раману. Ну, але паколькі я гэта бачу на ўласныя вочы, гэта было. То бок ён увесь час вядзе гэтую размову і бярэ дэтэктыўную форму для таго, каб скарыстаць яе і завярнуць у гэтую абгортку важны сэнс. І вот гэтая праблема роду, яна пра важныя сэнсы. Бо я не прыгадаю у часы Караткевіча дэтэктываў лёгкіх, у якіх все круціцца вакол праблемы роду, якая гэта страшная штука, род, і вот гэтага ўсяго таго, што ён робіць. І ёсць папулярная форма шматузроўневы змест, які ў гэтую форму закручваецца для таго, каб зрабіць тэкст чытальным, але калі ты да гэтага тэксту вяртаешся, у іншым узросце ты бачыш, што що-то тут не так, що-то аўтар цемніт. Слухай, а дзікае паляванне, на твой погляд, гэта сімвал чаго? І як гэта можна інтэрпрэтаваць па-рознаму? Ці толькі чымсьці адным? Ну, трэба раскручваць інтрыгу у гэтым тэксце, бо у цэнтры ўсяго вобраз Надзеі Яноўскай. Яна валодае балотнымі ялінамі, яна апошняя з роду. Вакол яе ўсе круцяцца. Яе ўсе хочуць звесці з розуму альбо забіць з рознымі мэтамі. І калі мы паглядзім на сімволіку дзікага палявання, яно распадаецца на розныя часавыя адрэзкі, бо там ёсць такая прастора гістарычнага часу, вось гэтага падання пра дзікае паляванне караля Стаха, і гэтай легенды, з якой узнікае страх у гэтай сям'і, і той праклён, за развіццём якога можна сачыць у актуальным дзеянні. І гэтая легенда заканчваецца дзіўнай фразай про дзікае паляванне. Яно наша зямля, нелюбімая намі і страшная, злітуйся з нас, Божа. І з аднаго боку ёсць Надзея, якая ненавідзіць дом, у якім яна жыве. Ну, там ёсць як бы за што ненавідзець, увесь гэты антураж. Халодны, страшны, цёмны, увесь час гэтыя словы ў дачыненні да дому паўтараюцца. Ёй там некамфортна, але яна гатова ў гэтым доме памерці. Бо яна лічыць, што яна заслужыла і мусіць выкупіць гэты праклён, то бок яна грае па правілах свайго роду, які гаворыць, што вот тут ты мусіш загінуць, каб праклён быў выкуплены. І ёсць людзішкі, якія танчаць вакол яе, палююць на яе. Гэта Дубатоўк, і гэта Берман, і гэта старая ахмістрыня, і гэта Варона, і Гарабурда. І калі паглядзець, то што адбываецца ў гэтым тэксце? Большасць з іх гэта яе родныя, якія хочуць забіць яе дзеля таго, каб атрымаць спадчыну, але не атрымаць у спадчыну родавы праклён. І мы бачым гісторыю пра тое, як свае забіваюць сваіх, і дзікае паляванне гэта сабою уяўляе. Свае, якія забіваюць сваіх. Проста разуменне гэтага можа адбывацца на розных узроўнях. Гэта можа адбывацца на ўзроўні роду, і мы бачым гэта на ўзроўні сям'і Яноўскіх. Гэта можа быць адбывацца на ўзроўні народу, і гэта мы таксама бачым у тэксце, бо у гэтым тэксце многа двайнікоў розных. Ёсць два Андрэі,
Два Рыгоры. Два Рыгоры чамусьці, і ты думаеш, ну, блин, Владимир Семёныч, что, тебе мало просто как бы фантазии, дзе там багацце імёнаў розных? А атрымліваецца, што гэта мастацкая штука, яна яму патрэбная. Ну Бо- так, ён атрымліваецца нават у прозвішчах дзеліць людзей як на станоўчых персанажаў, прынамсі Беларэцкі, Свеціловіч, то бок святло, белае і ну І на ўсіх астатніх. і на ўсіх астатніх, да. Бо там няма больш. Ну, нават такое выдзяленне, можна сказаць, персанажаў, яно бачнае. Ну, пытанне, што дзікае паляванне заканчваецца тым, што паляванне дубатоўка перарастае ў паляванне Рыгора, да? То бок спачатку адны забівалі другіх, а пасля другія сталі забіваць першых, а паляванне нікуды не падзелася. І на ўзроўні народа мы бачым вось гэты невырашальную гэтую супярэчнасць. І дзікім жа паляваннем заканчваецца гэты тэкст, бо яно імчыць над зямлёй, яно існуе ў снах Беларэцкага, яно засталося як увасабленне таго цёмнага, што ёсць у кожнай душы, што прымушае людзей жыць не ў міры, не ў згодзе і квапіцца на чужое. То бок гэта такі універсальны досыць сімвал, які можна было б упісаць у беларускай літаратуру гэтую парадыгму вобразаў. Нешта такое было ў Баршчэўскага, бо плачцы там супрацьстаяў вялікі чарнакніжнік. Нешта такое было ў Чорнага, толькі ў вобразе вялікага злодзея. Нешта такое было ў Купалы, у вобразе Цмока, і тут яно ёсць, вось гэтая, да? Цень, які жыве ў кожным. І ён, як бы, ён застаецца на месцы. Але нават раскладка гэтага сімвала нам паказвае, наколькі розныя ўзроўні ёсць у прачытанні Караткевіча, што ты можаш з розных пазіцый абсалютна зайсці ў гэты тэкст. Гэта тэкст пра парушэнне правілаў. Калі мы зірнём на вобраз надзеі, то што атрымліваецца? На пачатку, пакуль у яе доме не з'яўляецца чужы, это вельмі важная штука. Бо тут гэта гісторыя пра сутыкненне з іншым. Яна гаворыць Беларэцкаму ў нейкі момант, што з'язджайце вы занадта чужы і жывы для гэтага. Бо ўсе яны тут, у даўніх вось гэтых, у віне, у крыўдах, у гэтых злачынствах. Это спадчынная гісторыя. Ён адзіны чужы тут, і таму яго чужасць дазваляе яму на гэта аб'ектыўна паглядзець і вырашыць гэтую сітуацыю, нейкім чынам яе ўбачыць па-іншаму. Дык вот, яна дзейнічае па правілах. Яе род гаворыць, ты павінна памерці. Чаму яна раней не магла прадаць свой дом? Бо гэта была забарона, гэта маярат, яна павінна ў гэтым доме жыць, мучыцца, пакутаваць і гэтак далей. Так Хараткевіч любіць гэтае слово, маярат, і ў каласах яно ёсць і тут. Ну, гісторык, што паробіш? І, уласна, яна дзейнічае па правілах. Яна прымае гэтыя правілы роду, якія гавораць, што ты 20-е пакаленне, давай-ка уже часікі цікаюць, 18 годзікаў пажыла і будзе з цябе. А прыходзіць яна да таго, што яна парушае ўсе правілы дзеля вось гэтага іншага. Ну, і чыста тэхнічна яна выходзіць замуж за Беларэцкага і становіцца Беларэцкай. Для роду Яноўскіх яна памірае, і гэта яе вызваляе. Тое, што яна дазваляе сабе не гуляць па сямейных схемах. Я разумею, што это вырежуць пра псіхолага, але у яе была радавая схема, праграма, закладзеная яе родам, якая ёй транслявалася. І ў нейкі момант яна так праработалась, што выйшла па-за межы гэтай праграмы, і гэта дазволіла ёй пражыць нармальнае жыццё. Якая яна малайчына, я ёй ганаруся. Але гэта немагчыма, калі ты варышся ў сваім вось гэтым балоце. Для гэтага мусіць быць іншы. Так, дарэчы, пра балота. Я калі чытала ўсе гэтыя апісанні і дома, і мясцін вакол, вось гэта непралазная дрыгва, те дрэвы, такія карані, там пераплеценыя. І узгадала адзін такі момант з мас-культуры, з серіалу Supernatural, можа быць, вы глядзелі, напішыце ў каментарах. І там быў такі эпізод, калі браты Вінчэсцеры з кімсьці білі з нейкай нечысцю, з якой яны там, в общем, што і змагаліся ўвесь серіал.
і нейкая была супернебяспечная сітуацыя, і анёл тэлепартаваў іх у месца нейкае. І яны аказаліся сярод пушчы, проста выюць ваўкі, цёмнае неба, нейкія елкі, цвыркуны цвыркочуць, там поўня свеціць, карацей, супер нейкае жудаснае месца, і яны такія запытваюць: «Слухай, дзе мы?» «Беларусь», адказаў анёл. І у мяне рэальна гэты момант згадаўся, калі я чытала все гэтыя апісанні жудасныя антуража ўсяго, што там адбывалася, вот, ну, на які гэта быў фон. То бок ні сонца, ні птушак. Мне здаецца, што гэта вельмі моцна ўплывае на чалавека, на псіхалагічны стан, калі вот прям жыць у гэтай дрыгве, это вельмі цяжка. Ну і гэта не балота мележа. Так. Там балота з цябе высмоктвае сэрца, але нешта табе там аддае. Тут вельмі дзіўны вобраз Беларусі, які для беларускай літаратуры не быў вельмі характэрным. Бо да чаго мы прызвычаіліся? Да гэтых: «О, радзіма, табою напоўнена сэрца да краю». Ну і далей гэты экстаз увесь, да кожнай травінкі, тое, што цябе ў коласа так падбешвала, да? Але вот это такі традыцыя беларускай літаратуры, а тут ты пачынаеш чытаць і сутыкаешся з гэтым. Трэба быць чалавека-ненавіснікам, каб выдумаць такія мясціны. І ты думаеш: ого, нічога сабе, тарфяныя балоты, нічога сабе Беларусь. Але, ну, як ёсць, от такі дом. Ну, Караткевіч сабе дазволіў у гэтым творы шмат, то бок вось паказаў Беларусь такую не самую прыгожую, не родную, недарагую, непрыглядную, можна сказаць. Пры гэтым я што яшчэ заўважыла, што ён вельмі смела высмейваў шляхту як клас і вельмі так паказваў яе, дарэчна, жартаваў. Я зараз зачытаю адну цытату пра шляхту. «Размаўляла дама самым сапраўдным французскім пранонсам, які, як вядома, захаваўся на зямлі толькі ў 2 мясцінах: у салонах Парыжа і ў засценку кабыляны пад Воршай». І то бок ён і ў апісанні вопраткі ўвесь час там казаў, што вось, дарагая раней вопратка, але зараз там паетая моллю ці нейкая выцвілая. І вось яшчэ пра карэту там была такая штука. Што раней паны ездзілі на баль на 6 конях, хаця адзін пан на 6 конях, а цяпер 6 паноў на адным кані. Там яшчэ ёсць хорошы вобраз гэтых цыганоў, якія ездзілі з балю на баль, каб пад'есці, да? Такое. Таксама, да. І мне падаецца, што гэта так смела было. Ну, ён нам у гэтым тэксце паказвае дэградацыю нацыі. Да, мы знаходзімся ў другой палове 80-х гадоў 19-го стагоддзя і бачым, што адбылося вот як бы з гэтым северо-западным краем. Бо з аднаго боку гэта выміранне таго, што раней было элітай, бо ён нам паказвае, да, вот это вот выраджэнне. А з іншага боку і вобраз народа там не лепшы. Там ёсць гэты сімвал жанчынкі, якая з дзіцём, якой яська памірае, і яна абсалютна дезарганізаваная. Там яе пан сагнаў са сваёй зямлі, куды яна ідзе, яна не ведае, і хто яна не ведае, як пана завуць, яна не ведае. І ўласна гэта татальнае абсалютна знішчэнне ўсяго. Зараз паспрабую знайсці для гэтага акрэсленне. Адны жерлі не ў сабе, другія паміралі пад іхнімі вокнамі. Вось павалены крыж над адным, які шалеў ад тлушчу, а вось паміраючы дзіцёнак. Вякамі ішла гэтая мяжа паміж аднымі і другімі. І вось канец, лагічнае завяршэнне. Адзічэнне, цемрава ўсёй дзяржаве, тупы жах, голад, вар'яцтва. І ўся Беларусь адзінае поле смерці, над якім вые вецер. Гной пад нагамі тлустай, задаволенай усім худобы. І пры гэтым мы бачым там выйсце. Вот ёсць шляхта, ёсць мужыкі, і ён нам ужо ў гэтым тэксце пачынае вымалёўваць такую альтэрнатыву і іншы вобраз, а гэта вобраз Андрэя Беларэцкага, інтэлігента. Трэці шлях, да, інтэлігент з народа, які будзе апорай нацыі, будзе спрабаваць зразумець адных і другіх. Яшчэ важная тэма, мне падаецца, гэтага твору, гэта
кахання і Ну, куды ж без яго? да, то бок Караткевіч напісаў гэта ў 20 гадоў, школьнікі гэта вывучаюць у старэйшых класах, і мне падаецца, што гэта як бы вельмі добра, што так мэчыцца па ўзросце, але вельмі дзіўна, канешне, чытаць логіку персонажаў Караткевіча. Я не ведаю, можа быць, яна ў прынцыпе такая логіка ў маладых людзей, калі Свеціловіч і пасля Беларэцкі думалі пра надзею, што вось я яе кахаю, але яна такая класная, што хай лепш яна выходзіць замуж за кагосьці іншага, а я буду там абараняць яе, назіраць, каб у яе ўсё было добра. А атрымліваецца, Беларэцкі ўвогуле адмаўляў нейкія свае пачуцці да яе. Яна яму спачатку падалася там непрыгожай. Не барака, д'ябальскі непрыгожая. Настолькі, што я напускаю вочы, калі яе бачыць. Так. Так, і калі там все думаюць, што ён як бы прыехаў сватацца, можа быць, ці будзе, ён там адмаўляе, як толькі можа, і яшчэ кажа такую фразу у апісанні надзеі: «Маленькі гномік жаночага полу з вялікімі сумнымі вачыма». І пры гэтым пасля яны все роўна разам. Ну і ўвогуле такое стаўленне крыху грэблівае, но на пачатку, да? Ну, хаця гномік, напэўна, не так і крыўдна. Снежка. У нейкі момант разумее, адкуль гэта. Бо калі ён яе сустракае, гэтае дзіця, якое на гэтым доме засталося адно, колькі там 50 пакояў, у якіх яна па сутнасці адна. У мяне быў такі досвед, трошкі лічны опыт. Аднойчы ў лістападзе я патрапіла на рэзідэнцыю у Вільню, і там быў вялізны дом, у якім я на ноч заставалася адна, і праз тыдзень у мяне проста пачаў ехаць дах. Мне было фізічна страшна знаходзіцца ў гэтым доме, бо я там адна, і як бы там скразнякі, Вільня, і лістапад, і цені здання, і дзяды, і ўсё такое. І я тады зразумела гераіню Караткевіча. Бо яна ад сваіх страхаў не можа зачыніцца ў гэтым доме. Гэты дом абложаны знутры і звонку. Бо там звонку дзікае паляванне, а тут унутры маленькі чалавек, блакітная жанчына, і страх, страх, страх. І ён бачыць выраз страху на яе твары. Калі ён Беларэцкі адкрывае для сябе, што яна прыгожая. Калі святкуюць яе народзіны, і ён пачынае з ёй танчыць, яна расслабляецца і забываецца, як баяцца. І ў той момант, калі твар расслабляецца і знікае гэтая грымаса страху, ён разумее, што яна прыгожая, што как бы можна было б замуціць, а тут уже вот Свеціловіч са сваім каханнем. Слова адно спадабалася, я яго сабе выпісала: лабідуда. Лабідуда, што значыць лабідуда? Лабідуда, ён жа абібок, ён жа дзяньгуб, ён жа бабздыр, лайдак. Клас. Все, я зараз буду ведаць. Можа быць, калісьці буду выкарыстоўваць. Вот класна было б, дарэчы, барчэллу такую адкрыць. Лабідуда? Лабідуда. Дарэчы, да, супер назва. Можа быць, пяройдзем да ладзі роспачы? Давай. Я не чытала. У школе, здаецца... Не магла, яе няма ў праграме. Ну і сама я не чытала, прызнаюся шчыра, што не даходзілі рукі, і чытала вершы Караткевіча замест прозы увесь час. Мне спадабалася, класна, моцны твор. Шмат усяго намешана ў ім, шмат слаёў. І, напэўна, на першым месцы гэты твор, ён быццам бы як міф. Нейкі міф. Я правильно зразумела? Як бы, вяртаючыся да значэння Караткевіча ў беларускай літаратуры, ён стваральнік нацыянальнага міфу. Прычым таго варыянту нацыянальнага міфу, які стрэліў, які адгукнуўся, і які, ну вот, як бы сфарміраваў гэтую юную, дэфарміраваў гэтую юную маладую беларускую нацыю. Раней нам прапаноўвалі сялянскі міф, з якім вельмі складана было змірыцца, ну, бо як себе атаясамліваць з людзьмі, у которых нічога няма, несчастнымі, гаротнымі, досвед якіх ты не можаш раздзяліць.
Краткевіч стварае іншы міф. Чаму гэта, в прынцыпе, важная гісторыя? Ёсць такая канцэпцыя пра тое, што нацыя — гэта уяўная супольнасць. Нацыя — гэта тое, што мы пра сябе напісалі, які вобраз сябе мы зафіксавалі, і што мы пры дапамозе, у тым ліку школьнай праграмы, транслюем. Якія ўяўленні пра сябе, якія ўяўленні пра ўласную гісторыю, пра сваё месца ў свеце і гэтак далей. І так склалася гістарычна, што да гэтага мы транслявалі вось гэты вобраз з верша Купала «А хто там ідзе?», як там Горкі яго перакладала «Кто там идет по дорогам, по болотам и лесам огромной такою толпою». Ну, вот такі вобраз, да? Якія нясуць там сваю крыўду і хочуць толькі людзьмі звацца, ну, такі сабе, да? Зразумела, чаму ён быў такім, але наўрад ці праз палову стагоддзя пасля напісання гэтага тэксту так хочацца застацца на тым жа ўзроўні. Краткевіч робіць іншае. Ён перафарматоўвае гэты міф і робіць гэта сродкамі міфу. Бо «Ладдзю роспачы» вельмі цікава чытаць праз оптыку еўрапейскай культуры. Бо ў гэтым тэксце ён еўрапейскі аўтар, які піша еўрапейскі тэкст з адсылкамі да Бібліі, з адсылкамі да антычнай культуры, да ўсяго вот гэтага, і для яго гэта абсалютна такая арганічная штука, што мы не там недзе, не варвары ў свеце еўрапейскай культуры, што мы ўнутры яе і можам выкарыстоўваць гэтыя архетыпы для таго, каб выбудоўваць вобраз альтэрнатыўнага нацыянальнага характару. І для яго гэтым вобразам робіцца Гервасій Валіваха. Краткевіч сам прызнаваўся, што гэта яго любімы герой, і гэта яго любімы тэкст. Думаю, што трошкі сам Краткевіч уклаўся ў Гервасія Валіваху. Мне ён падаўся такім тыпу адмоўным героем, якому усе чытачы спачуваюць, заўзеюць за яго, каб ён перамог. І крыху гэта странна, што ён быццам бы адмоўны, там нешта кепскае робіць. Але вось зараз трэба за яго паперажываць. Ну, глядзі, вот Караткевіч, калі разважаў пра тое, чаму не хоча друкаваць гэты тэкст, у дзённіках ён гэта піша, які былі прэтэнзіі да яго Гервасія Валівахі. Ну, што ж ты, братка, гэта ж гісторыя. І ўжо тут можна зразумець, наколькі яму лёгка было, да, прабіваць галавой сценку, бо калі гісторыя, то все, то ты ўжо не існуеш. З гэтага Караткевіч пачаўся, гэтае бруканне пачалося з яго верша, які называўся «Машека», які быў надрукаваны, і там быў просто дзікі скандал, пасля якога Караткевіч у выніку з'ехаў у Маскву там ці павучыцца, бо яго абвінавацілі ў захапленні гісторыі ў гэтым вершы і ў чорнай меланхоліі, і все, канец свету. І тут вот як бы гэта гісторыя, герой такі гэткі, п'е, з жанчынамі спіць. Вот узровень прэтэнзій да героя. Адносна таго, што ёсць секс у беларускай літаратуры. Калі герой з жанчынамі спіць, то все. І, власна, ён-то не адмоўны герой. Тут цікавая досыць раскладка. Прастора гэтага тэксту распадаецца на такія две вялікія часткі. Як у кожнага ў жыцці бывае, мяжой паміж імі выступае смерць. Бо там ёсць міфалагічны час са сваімі законамі, і ёсць час гістарычны. І калі уважліва чытаць гэты тэкст, то можна яго вызначыць, гэты гістарычны час. Гэта першая палова 16 стагоддзя. Залаты век у беларускай літаратуры, это Скарына, это песня пра зубра, это Вялікае княства, вот это вот все. Пра што нельга было казаць. Больш за тое, пра што сябры Краткевіча не ведалі. Это ён ім там адкрываў вочы на тое, што глядзіце, там Бонасфорца была і гэтак далей. Бо для іх засталіся все, што было раней, гэта, як Караткевіч гэта называў, кудзелі-шмудзелі, да? Вот, как бы, усёй гэтай шляхецкай культуры, усёй гістарычнай культуры, постацяў знакамітых, гэтага ўсяго не было, да? Гэта табуіраваная тэма. І ён вяртаецца ў гэты час. А што гэта за час для беларускай літаратуры? Гэта для Беларусі ў прынцыпе. Гэта час такіх сутыкнення досыць палярных эпох, бо з аднаго боку ўжо пачалося адраджэнне,
З іншага боку, гэта яшчэ там позняе сярэднявечча. І Гервасія амбівалентны вобраз. Яго ацэнка залежыць ад таго, з якой пазіцыі ты яго ацэньваеш. Бо ён чалавек адраджэння, ён геданіст. Ён чалавек, які гаворыць, што я не пакіну пасля сябе другой Візантыі, апрача любові. Ён такі, ён свабодны, а яго судзяць людзі з пазіцыі царкоўных запаветаў, маралі і вот гэтага ўсяго. Там ёсць забаўны эпізод з аднаго да гэтага. Са скрынкай, якая падае з неба, самому свяцейшаму на свяцейшую. Да? І пасля аказваецца, што ў гэтым горадзе не было толькі садомскага граху, і сяляне баяліся пасля заходзіць у гэты горад, да, у рагачоў, што важна. Але як бы, калі падыходзіць да Гервасія з пазіцыі сярэднявечча, ён антыхрыст, гэта ўвесь час падкрэсліваецца там, да? Бо ён смяецца з гэтых запаветаў, ён ставіць гэта пад сумненне. І гаворыць вельмі важную штуку, што ён не хоча жыць у свеце касцёле, бо калі б Боженька захацеў, ён бы стварыў свет такім, каб ён быў у касцёле. Якая прэтэнзія ў яго да касцёла? Я ніколі не бачыў, каб у касцёле смяяліся. Там няма жыцця. Ніхто не смяецца. Это такая дылема, як, не ведаю, у Умберта Эка. Пра камедыйнасць, пра тое, ці смяяўся Бог. Вот это вот важная такая штука тут ёсць. Слухай, ну так атрымліваецца, калі ты кажаш пра амбівалентнасць, то ён як антыхрыст, якраз такі і Христос адначасова. Ну, яму 33. Да, ён Христос. Ім прыйшла ў такім узросце. Цікава. Ён чалавек, які спускаецца ў пекла, гэта рабіў Христос. З пятніцы да нядзелі ён гэтым займаўся, этой цёмнай работкай. І, уласна, адна з ліній у стварэнні вобраза Гервасія Валівахі, яна хрысціянская выразна, безумоўна. Это пра смерцю і смерць паправ. Ну, яшчэ тут выразна бачны міфы старажытнай Грэцыі, вось з гэтым падземным царствам. О, это таксама, это моя любимая тэма, бо это цікава вельмі разбіраць. Ага. Бо у нас ёсць смерць, якая хрысціянка. Бо яна кажа, я памятаю свайго першага, яго звалі Авель. Нормально, да, так читаеш? Окей. Ага. І яна вядзе Гервасія у язычніцкае падзем'е, назовём гэта так. Да? Гэта царства, па сутнасці, гэта царства Аіда, якое Караткевіч канструюе, выкарыстоўваючы, ну, безумоўна, антычныя міфы. Дзе ёсць вось гэтая ладдзя Харона, ну, у яго варыянце Шолаха. І ёсць гэтая вандроўка апошняя, за якую трэба манетачкай заплаціць. Слухай, я вось зараз мы абмяркоўваем гэта, і я думаю, яго ж рэальна шмат было рэлігійнага падтэксту, як увогуле гэта... І ў гэтай ладдзі на мінутачку сядзіць поп, роска, якая язычніца, і як бы ўсім усё роўна, бо гэта ўсё дробязі. Крыцей, походу, цэнзары не прачухалі, што хацеў сказаць аўтар, і што ён так укладаў. Ну, прачухалі, быў мульцік. Я вельмі любіла сваім дзецям яго паказваць і звяраць проста, што было, што стала. Мульцік, які называўся «Ладья отчаяния». Он быў па-руску зняты. І там вельмі забаўна адбываліся трансфармацыі. Гэта было вельмі паказальна з пазіцыі таго, як савецкая цэнзура адчытвала Караткевіча, як яна яго ўспрымала, як яна яго калечыла. Ну, вот там усяго зямнога жыцця няма, ніякіх бонус-форцаў быць не можа, в прынцыпе. Радзіўся і сразу умер. Мне яшчэ вельмі спадабалася такая гульня словаў, ладдзя роспачы, то бок гэта як і човен, лодка, і гэта фігура ў шахматах, і яно так класна звязана, метафарычна, і гульня словаў падтрымлівае вобразы. Цікавая гісторыя пра тое, што роспач там напісана з вялікай літары. Роспач як герой. Мы ўсе ў ладдзі роспачы. Это такая гісторыя. І гэты тэкст, чым ён важны і каштоўны, ён нам паказвае спосабы пераадолення роспачы. Людзі ў ладдзі і Гервасій, як такі герой, здольны памяняць
лад мыслення іншых. На што здатна асоба ў гісторыі? Там такая паказальная гісторыя. Так, я таксама Пасіянарій заўважыла. такі, да? Просто такая думка пасяляецца ў галаве, што можа зрабіць адзін чалавек, раскачаўшы лодку. Адзін чалавек. І вось мы бачым, што можа быць, ну, канешне, это супер круты выхад, да, супер круты вынік, але чаму б не паспрабаваць? Ну, для Караткевіча спосабам пераадолення роспачы становіцца мастацтва. Гэта песня, яны там спяваюць, і гэта смех. Адзнакі жыцця. Да? Страх перамагаецца мастацтвам і смехам. І парушэннем правілаў. Гэта тэкст такі, такая класная многахадовачка ў Караткевіча адбываецца. Шахматная, што? Да, што гэта тэкст пра парушэнне правілаў, бо Гервасій выйграе ў смерці, парушыўшы правілы. Бо адтуль жа гэта, калі вы не ведаеце, дарагія слухачы, рабі нечаканае, рабі, як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Гэта цытата з ладдзі роспачы. І, уласна, цікава, што гэта тэкст прысвечаны сябру з такім пасылам. Давай, Грыша, рабі нечаканае, калі хочаш. Грыша, это ж Рыгор Барадулін, Так. правильно? Калі хочаш перамагчы, калі хочаш застацца ў гісторыі. І гэта мега важная штука, бо вся беларуская літаратура – гэта літаратура пра хаджэнне ў пекла. Мы ведаем усе нюансы, мы ведаем всё пра страх. 50 адценняў роспачы – гэта наш дэвіз. І нам у літаратуры страшна не ставала наступнага кроку. Окей, мы ўсвядомілі, што вот страшна, цёмна, балюча, горка, ай-яй-ёй. Што рабіць гэта? І вот з'яўляецца гэты герой жывы, які настолькі харызматычны, настолькі пасіянарны, што ён спускаецца ў пекла, прымушае людзей дзяліцца сваімі гадамі жыцця, выходзіць з гэтага пекла, выратоўвае іншых, знаходзіць каханне і даводзіць зайца да разрыва губы. І гэта всё, ну, это неверагодная штука абсалютна. Настолькі гэта поўнае жыцця. І гэта вот пра пераадоленне гэтага пекла, пра вітальнасць. І гэтай вітальнасці беларускай літаратуры не ставала. І з Гервасіем Вылівахам, з гэтым няправільным абсалютна героем, здольным гедонізаваць. Ну, прикиньте, беларусы гедоністы. Я шчыра хацела б дажыць да моманту, калі беларусы стануць гедоністамі. Перестануць быць выжывальшчыкамі і такія, пайду пачылю. Ну, это ж клас просто. Вот Караткевіч, ён гэтага героя прыводзіць у літаратуру і робіць яго Хрыстом і Арфеем адначасова. Карацей, вельмі шматслойны, складаны, пры гэтым незвыш заблытаны, нават калі заблытаны, хочацца яго разблытваць, гэты тэкст. І, дарэчы, вы заўважылі? Ну, Марына... Я заўважыла. Конечно. Што я заўважыла? Што ты заўважыла? Што ёсць Іван Грозны, хаця ён выбіваецца з часовай прасторы, што ён там робіць? Гэта важная тэма. Караткевіч, бадай, першы гаворыць пра важную для нас рэч, пра тое, што мы мусім на сваю гісторыю глядзець з боку сваіх інтарэсаў. На сваю гісторыю глядзець сваімі вачыма і ацэньваць тыя ці іншыя падзеі сваімі вачыма. І ў ладдзі ёсць гэта размыванне дружбы народаў. Быў такі савецкі канцэпт, дзе Караткевіч вяртае праўду пра нашы стасункі з суседзямі. Яна робіць гэта наўмысна, парушаючы храналогію і зводзячы бонус Форцу і Івана Жахлівага у адну прастору, бо яму было вельмі важна падкрэсліць асобу Івана Жахлівага не таму, што ён забіў свайго сына, а таму, што ён знішчыў Полацак. І ёсць там у ладдзі роспачы такая не дзяржаўная, а вельмі лакальная ідэнтычнасць. Там ёсць палачанін, рагачовец, ёсць яшчэ нехта, і над усім гэтым беларус, якога яшчэ быць не магло, бо мы так не называліся ў той час, але тым не менш.
І ён увесь час вяртаецца да гісторыі Полацка, уключаючы гэтую гісторыю у кантэкст часу, згадваючы гісторыю Рахнеды і Владзіміра, пра якіх гаворыць Шолах, згадваючы знішчэнне нашых земляў нашым суседам, кажучы, што стральцы знішчаць мой горад заўтра, і ў мяне ёсць толькі 2 хвіліны жыцця. Згадваючы Івана Жахлівага, які Полацак знішчыў. Бо для Караткевіча, гэта ў дзённіках Караткевіча ёсць, Іван Грозны, гэта Гітлер 16 стагоддзя. І тут вельмі важна проста заняць сваю пазіцыю. У сваёй гісторыі Караткевіч пра гэта прамаўляе, гаворыць пра гэта, што мы мусім са сваёй пазіцыі ісці да вывучэння гісторыі. Чым, уласна, займаюцца каласы пад сярпом тваім, якія пішуцца паралельна з ладдзёй роспач? Ці можам мы назваць каласы пад сярпом тваім галоўным раманам 20 стагоддзя? Амбітна, правда? Гэта выглядае, але мне прыгадваецца вялікае пытанне, якое адбывалася не так даўно па гістарычных мерках у 17 годзе. Яно было прысвечанае 500годдзю беларускага кнігадрукавання і выхаду псалтыра Францыска Скарыны. І там чытачы беларускіх кніжак маглі галасаваць за найгалоўнейшую на іх думку кнігу, выдадзеную за 500 гадоў у Беларусі, і у гэтым галасаванні перамаглі каласы пад сярпом тваім. Рыгор Барадулін называў гэтую кнігу беларускай бібліяй. Казаў пра тое, што калі будзе адраджацца нацыя, гэта кніга будзе надзвычай запатрабаванай. Як ты думаеш, Караткевіч, калі думаў пра сюжэты, размяркоўваў, вось ён выбраў паўстанне Каліноўскага, увогуле постаць Каліноўскага і нейкія падзеі, якія былі вакол, з іншых падзей. Ён выбраў менавіта гэтую. Чаму? У яго было вельмі кранальнае стаўленне да асобы Каліноўскага, і гэта вядомы факт, што ў яго ў працоўным кабінеце вісеў партрэт Кастуся Каліноўскага, і ён у дзень смерці Каліноўскага абавязкова запальваў свечку на падваконні на даніну памяці гэтаму чалавеку. І тут гісторыя з аднаго боку персанальная, і яна круціцца вакол таго, пра што мы гаворым ужо 12 раз на нашых сустрэчах, пра тое, што гісторыя нацыі пачынаецца заўжды з нейкіх персанальных рэчаў. І для Караткевіча гэта персанальная гісторыя, гісторыя яго сям'і, бо ў яго быў продак, яго прадзед, якога звалі Тамаш Грыневіч, гісторыю якога ён распавядае у пралогу да рамана «Нельга забыць». Быў удзельнікам паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага і быў за гэта удзел пакараны смерцю. І, власна, для Караткевіча ўсё пачынаецца там, з гэтых легендаў сямейных. Караткевіч са шляхецкай сям'і, на мінутачку. Ён такі нетрадыцыйны савецкі пісьменнік у гэтым плане. Пасля ў яго была задума, калі ён вучыўся ў Кіеўскім універсітэце, напісаць дысертацыю. І ён пачаў збіраць матэрыялы да гэтай дысертацыі. Яна мусіла быць прысвечаная адлюстраванню тэмы паўстання у літаратурах усходнееўрапейскіх, і трошкі там у польскай літаратуры. Не сраслося ў яго ні з аспірантуры, як вядома, ні з дысертацыяй, дзякаваць Богу, і гэта у выніку трансфармавалася у самы значны і самы вядомы ягоны раман. Чаму гэтая тэма? Бо асоба Каліноўскага і падзеі паўстання – гэта такі ключавы паварот у нашай гісторыі, бо калі мы будзем разглядаць беларусаў як такую мадэрную, маладую нацыю, яна нараджаецца ў гэты час. Гэта ідэя, як ідэя беларуская, яна фарміруецца ў гэты час, і ўжо калі ствараць гістарычны раман, без якога, як пісаў Караткевіч, не абудзецца нацыі, то трэба ісці у момант пачатку у тое, што ён называе ў сваім тэксце выйсцем крыніц.
Бо першая кніжка каласоў так называецца, і пачынаць адтуль, браць адтуль. Як фарміравалася гэта ідэя. Ну і без Каліноўскага гэта немагчыма. Я тут выпісала сабе цытату з першай кнігі. Ёсць край, які нікому не належыць, і больш за ўсё сваім жыхарам. І ёсць абыякавыя бадай што да ўсяго, як гэтыя камяні людзі. Як ты думаеш, вось гэта цытата, гэта нейкі адпраўны пункт, каб ісці да таго, не быць камянямі, быць актыўнымі грамадзянамі сваёй краіны? Ці чаго ўвогуле дабіваўся Караткевіч? Караткевіч паказвае нам у каласах. Каласы стартуюць з 1850 года, гэта год пачатку дзеяння. Даходзіць яго дзеяння ў тых частках, пра якія мы ведаем, тэкст якіх нам даступны, да 1861 года, да моманту адмены прыгоннага права, прыняцця гэтага маніфесту. Ён нам паказвае вось фарміраванне гэтага пакалення, якое адкрые у выніку розных пошукаў. Пошукі гэтыя пачаліся яшчэ ў часы Філаматаў, Філарэта, у часы збірання фальклору, шукання сваёй ідэнтычнасці, задавання гэтага пытання, якое сабе задаваў Андрэй Беларэцкі ў дзікім паляванні. Хто я такі? Які я? Да чаго я належу? Шуканне гэтага свайго народу, пакаленне, якое всё гэта паверне, яно ў каласах маленькая, як Алесь, якому 11, і Караткевіч нам паказвае, як яны фарміруюцца, у якіх умовах, што на гэта ўплывае. Бо гісторыя ж не толькі пра Каліноўскага ці пра Алеся Загорскага, іх там цэлая супольнасць, альбо там братэрства Чортапалоху і Шыпшыны, з якога гэта ідэя вырасце і у выніку ўвасобіцца ўсё-таки. Увогуле, я, калі рыхтавалася, паглядзела колькі старонак у 2 кнігах і крыху напружылася, таму што даволі сціснутыя тэрміны падрыхтоўкі. Вось у кнізе выдавецтва Папуры каля 1000 старонак. Вось гэтая кніга, калі вы задумаеце пасля нашага падкаста, калі мы вас натхнім чытаць каласы, чытайце па гэтым выданні, это важна, бо гэта выданне пазбаўленае цэнзуры, яно большае, чым савецкія выданні, бо гэта перадрук з 25-томніка. У чым недахоп гэтага выдання? Тут няма курсіва, які б пазначаў, што выкрэслена. Мне так цікавей чытаць, бачачы, што вылецела з гэтага тэксту, але гэта выданне, якое больш ці менш набліжанае да аўтарскай задумы, то бок яно менш скалечанае, чым прынятае ранейшае выданне. Слухай, а ёсць увогуле інфармацыя, як доўга Караткевіч там прыдумляў гэта, пісаў? Это вялікі даволі аб'ём. Ён быў вельмі пісучым чалавекам. І па ягоных вершах відаць, што ён любіў натхняцца і любіў гарэць, ён быў вельмі працавітым. Калі мы зірнём на даты, якія стаяць пад гэтым выданнем, гэта 2 гады. 62-64. Гісторыя каласоў увогуле такая, это вялікі міф беларускай літаратуры, і гэтая кніга, і тое, што вакол яе адбывалася. Таму што гэта па задуме Караткевіча першапачаткова, это першая частка. Мусіла быць яшчэ 2. Але брань і груганнё. Ад гэтага засталася нейкая повесць зброя у працяг. І далей разыходзяцца версіі, што адбылося, як так. Звычайна, калі ў Караткевіча пыталіся, чё там, дзе 3-й сезон, ён аджартоўваўся, альбо казаў пра тое, што ён не можа забіць сваіх герояў, а логіка гісторыі заключаецца ў тым, што яны ўсе мусілі загінуць, адпаведна, ніяк не можа сабрацца і дапісаць гэты тэкст. Дроваў падкінуў у гэты
гэтае вогнішча Адам Мальдзіс, які ў кнізе «Жыццё і ўзнясенне» Владзіміра Караткевіча уводзіць версію пра абрабаванне кватэры, пра тое, што працяг каласоў, вось гэты рукапіс, ён быў скрадзены, калі Караткевіч адпачываў там на моры, і Караткевіч вельмі перажываў і казаў пра тое, што ведалі, што браць, і ўжо не мог гэта аднавіць, бо прикіньце, это тэкст напісаны ад рукі. Это не было камп'ютарнага набора і воблачных сховішчаў, дзе можна было дублировать інфармацыю. Ну, то бок, Караткевіч, в прынцыпе, чалавек, які пісаў амаль не выкарыстоўваючы чарнавікі, ён пісаў на чыставую, і аднавіць яшчэ 1000 сторонак па памяці не ўяўлялася магчымым. І таму, з аднаго боку, ёсць версія, што быў напісаны працяг, или ён знік у пошуках ежы. На карысць гэтай версіі гаворыць той факт, што працяг каласоў стаяў у выдавецкім плане, выдавецтва мастацкая літаратура, ёсць пра гэта там фотачкі, якія пра гэта сведчаць. Ну і цяжка паставіць у выдавецкі план тэксту, якога няма. Што з гэтым тэкстам зрабілася, ці дапісаў Караткевіч яго, гэта вялікае пытанне. У 8-м, по-моему, томе 25-томніка ёсць нататкі да працягу, ёсць фрагментик, такі вельмі кранальны, балючы фрагмент пра часы паўстання і пра тое, як Кастусь Каліноўскі ідзе у Вільні на плошчу, на Лукішскую плошчу, каб убачыць, як смерцю караюць Франца Раўбіча. Бо у паўстанцаў была не тое, што такая звычка. Яны гэта рабілі, каб свой у апошнюю секунду мог паглядзець у родныя вочы, нехта хадзіў абавязкова на гэтае пакаранне, проста каб чалавек бачыў, што ён не адзін, і Караткевіч гэта апісвае з пазіцыі Каліноўскага, які бачыць, як памірае Франц. І гэта вот адзіны фрагмент, які такі застаўся. Ну, можа быць, дзе-небудзь у архівах якіх-небудзь цікавых арганізацый праз пару годзікаў адкапаецца 3-я, 4-я частка каласовых, гэта будзе вялізны фурор. Але і у тым варыянце, у якім гэтая кніга ёсць, яна самадастатковая, яна выканала сваю функцыю. Слухай, а давай вернемся да цэнзараў і цэнзуры у гэтай кнізе. Што там не спадабалася, што выкрэслілі? Выкрэслілі каля 100 сторонак, насамрэч. І з гэтымі дакументамі можна пазнаёміцца. Што робіць Караткевіч у гэтай кнізе? Ён рэабілітуе шляхту. Ён ідзе за логікай гісторыі, за тым, што рухавіком гэтай гісторыі выступаў ўсё-ткі адукаваны клас, і ён паказвае гэтае жыццё прыгожа і робіць сваім галоўным героем шляхціца. Бо Алесь Загорскі гэта шляхціц у часы класавай барацьбы і знішчэння гэтых самых дваран і гэтак далей. І гэта страшна не падабалася, і за гэта Караткевіча вельмі папракалі. Рэцэнзію на каласы пісаў Максім Лужанін, это 72 сторонкі тэксту. Рэцэнзія 72? Тое, што трэба правіць, як правіць. Глобальна, канцэптуальна ад Караткевіча патрабавалі, каб ён зрабіў сялянства рухавіком усёй гэтай гісторыі, каб сялянства разам з прагрэсіўным рускім класам дамагалася свабоды і незалежнасці, ну, але мы ведаем, што гістарычна ўсё было трошкі па-іншаму, і Караткевіч вельмі стаміўся ад гэтага барукання з цэнзурай, ад таго, што на напісанне тэксту сышло менш часу, чымся на спробы яго надрукаваць, давесці да нейкага прымальнага да цэнзуры ладу. І, можа быць, калі працяг каласоў не з'явіўся, ён не з'явіўся у тым ліку і таму, што вот вся гэтая валтузня, якая пачалася пасля гэтага тэксту, яна яго проста знесіліла і дэмаралізавала. А якое значэнне мае раман для той Беларусі, ну, БССР Караткевіча ў той час,
І якое значэнне мае раман для сучаснай Беларусі, як ты думаеш? Сучасная Беларусь з гэтага нараджаецца. То бок Да гэта гэтых пор. ну это працэс. Мы вот такія трошкі слонікі, якія там носяць цяжарнасць гадамі. Гэты раман, як мне здаецца, вот гэтай скалечанай беларускай нацыі аднаногай вяртае другую нагу. Бо немагчыма было ўвесь час акцэнтавацца на сялянстве, ці толькі на шляхце. Трэба было вярнуцца да гістарычнай справядлівасці, да тых, хто сеяў, але і хто будаваў замкі таксама. І ў гэтых замках панаваў. Трэба было стварыць нацыянальнага героя. І Караткевіч гэта робіць на прыкладзе Алеся Загорскага. Такі герой, як герой эпасу, які здатны павесці за сабой, які здымае рознага кшталту супярэчнасці. З Алесем класна працуе, бо ён такі прамежкавы герой. Ён шляхціц, спадкаемца гэтых 27 000 душ, магнат нават не шляхціц. Але з іншага боку ён дзядзькаваны, і ён селянін, і пачынаецца вся гэтая гісторыя з таго, што я не іх, не я ваш, наш, ды не наш. І вот ён такая дзвюхдушнасць беларуская, але дзвюхдушнасць, якая здатная гэтыя супярэчнасці ўнутры паяднаць, прыйсці да гэтай беларускай ідэі. Больш за тое, Караткевіч з Алеся Загорскага лепіць такога беларускага Хрыста. Бо ён прыходзіць у выніку гэтага рамана да вот гэтага ўяўлення, што лепей бы яму, Алесю, загінуць за ўсіх, сваёй крывёй выкупіць, даць даравання і выратавання ўсім. І ён праводзіць гэтага героя праз рознага кшталту выпрабавання і апісвае яго так класна, што у яго хочацца верыць, і яму хочацца адпавядаць. То бок фокус у чым? Што ўпершыню ў беларускай літаратуры з'яўляецца гэты арыенцір, будзь такі, вот такім. І гэта не ідэальны герой там кшталту, не ведаю, доктара Яраша, у якога ты не верыш. Ён вельмі розны, але яго гісторыя кранальная. І у Беларусі, якую стварае Караткевіч, вот такой высакароднай, ну, калі не хочацца жыць, то хацелася б на яе адным вочкам хаця б паглядзець. І у гэтым сэнс. У тым, што ён прыгожа і напоўнена апісвае гэтае жыццё. І тлумачыць, што калі пайшло не так і чаму гэта трэба было выправіць. Мне спадабалася, як Алесь там у адной гутарцы адказвае пра беларускую мову і ўвогуле пра крыху нацыянальную ідэю. Нам не трэба нічога дазволу на тое, каб дыхаць. А пісаць і гаварыць на сваёй мове гэтак натуральна, як дыхаць. Мы не хочам быць нічыім фарпостам. Ну, пры гэтым ён для сябе свядома выбірае беларускую мову, валодаючы яшчэ 5-6 там 7 мовамі. Да, французскай, нямецкай, англійскай, да, і пры гэтым ён піша свядома, выбірае для сябе гэтую мову, і свядома, там ёсць жа гэтая сцэна, калі ён робіць гэтую прамову на шляхецкім сейміку і ўсіх здзіўляе тым, што ён робіць яе па-беларуску. Таму так, гэта герой, які свядома прыходзіць да вот гэтага, да адкрыцця мора, да таго, што ёсць вот гэтае мора Беларусь, і да таго, што гэтаму мору можна прысвяціць сваё жыццё.